Спадарства, а зараз мы поразмаўляем на такую тэму, якая датычыцца практычна ўсіх беларусаў, таму што амаль у кожнай нашай сям'і ёсць чалавек, які выехаў за мяжу, быў вымушаны выехаць ад рэпрэсіяў. І вось зараз адбываецца наступная рэч пад кіраўніцтвам Наталі Качанавай. Сёння адбылося паседжанне экспертнай рады ў Савеце Рэспублікі Нацыянальнага сабрання Рэспублікі Беларусь. І там прапановуюць стварыць законапраект, які бы пазбаўляў грамадзянства беларусаў, якія асуджаныя за экстрэмізм, у тым ліку асуджаныя завочна. Вось відавочна, што гэта мае дачыненне да палітычнай сітуацыі, а не да экстрэмізму. І зараз мы хацелі бы паразмаўляць на гэтую тэму з Франакам Вячоркам, гэта старэйшы дарадца Святланы Ціханоўскай, удзельніцы прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Франак, добры вечар. Добры вечар. Ну, як вы ацэньваеце вось гэтую ініцыятыву сенатараў, калі іх можна так назваць, гэтых людзей з Савету Рэспублікі, якія пад кіраўніцтвам старшыні Наталі Качанавай абмяркоўваюць, ці варта пазбаўляць беларусаў грамадзянства завочна і дыстанцыйна? Што гэта азначае? Ну, гэта пачалося не сёння, гэта пачалося ў 2020 годзе, калі Лукашэнка загадаў адлоўліваць беглых, так, як он кажа, караць іх. Зараз яны прыдумалі новую страшылку, што будуць адбіраць грамадзянства ва ўсіх, хто выехалі. Гэта спроба як бы выслужыцца перад Лукашэнкам, паказаць, маўляў, мы тут актыўна працуем над пошукамі нелаяльных, але я не думаю, што на справе гэта кудысьці прасунецца, таму што немагчыма для іх будзе аддзяліць у тым ліку сваіх уласных чыноўнікаў ці дзяцей чыноўнікаў ад тых, хто сапраўды змагаецца з лукашэнкаўскім рэжымам. Вы маеце на ўвазе дзяцей чыноўнікаў, якія не зусім лаяльныя гэтаму палітычнаму рэжыму Лукашэнкі? Ну, абсалютна, я маю на ўвазе, што зараз, напрыклад, у Еўропе знаходзіцца куча дзяцей лукашэнкаўскіх сілавікоў, пасобнікаў, бізнэсоўцаў, якія гора не знаюць, бяды не знаюць. Просто так узяць і пазабіраць грамадзянства ва ўсіх не атрымаецца, а праводзіць там такую працу індывідуальна і караць вот у Ціханоўскай латушкі, давайце забярэм грамадзянства, а вось гэтых чапаць не будзем, у іх таксама не атрымаецца. Таму гэта ўсё такія ну, спробы застрашаць, якія ну, нікуды не, ну, не выплывуць, нікуды не пойдуць далей. Нават калі, допустим, тэарэтычна уявім сабе, што яны саспеюць на нейкую такую атакуючую меру, каб я ж паказаць яшчэ больш разрыў паміж тымі, хто выехаў і тымі, хто застаўся, мы будзем тады шукаць спосабы, фарматы атрымання альтэрнатыўных дакументаў, дакументаў грамадзянаў Новай Беларусі. Былі пашпарты БНР у 18, 19, 20 годах, нават калі БНР не прызнавала большыня краінаў еўрапейскага кантыненту, людзі з гэтымі пашпартамі спакойна падарожнічалі па Еўропе, ставілі пячаткі, нармальна працавалі, існавалі, жылі. Значыць, будзем выдаваць пашпарты дэмакратычнай Беларусі, будзем змагацца за прызнанне іх. Можна пачаць спачатку з лічбавых картак, а потым перайсці да папяровых. Рашэнні ёсць, мы да любых сценароў гатовыя. Франак, сегодня вот в нашем выпуске мы говорили о бойцах полка Калиновского и о тех, кто попал в плен. Паспорт у них пока что белорусский, и вот в ситуации попадания в плен рассматривается ли возможность того, что они могут быть экстрадированы в Беларусь, и есть ли какая-то возможность спасения их от возвращения на территорию Беларуси? Ну, большиня тых бойцов, якія потрапілі ў палон, яны маюць контракты со збройнымі сіламі Украіны. Это значыць, яны маюць статус ваеннапалонных, і Украіна мае права і будзе іх абменьваць на расійскіх ваеннапалонных. Яны не павінны падпадаць пад нейкія асаблівыя трактаванні, павінны паважаць іхняе здароўе і жыццё паводле ну, міжнародных ваенных законаў, любыя здзекі і гвалты дапушчальны. Іншае пытанне, ці будзе Расія выконваць свае абавязальніцтвы, гэта ўжо тут каментаваць мне цяжка. Але, зноў жа, мы будзем сачыць за іх лёсам, будзем камунікаваць з украінскімі ўладамі,
бо для нас вельмі важна, каб усе, хто трапілі ў палон, каб яны вярнуліся назад у небяспечную тэрыторыю. Ну, атрымліваецца, што калі беларускае грамадзянства ёсць у чалавека, які трапляе ў палон альбо нейкім чынам быў, можа быць, затрыманы у нейкай трэцяй краіне, яго могуць экстрадаваць на запад беларускіх уладаў, але ці не атрымліваецца так, што калі рэжым Александра Лукашэнкі пазбаўляе палітычных актывістаў беларускага грамадзянства, то ён губляе права патрабаваць іх выдачы з трэцяй краіны? Ну, дэмакратычныя краіны і так не выдаюць беларускіх грамадзянаў. Ну, вось, нам вядомыя 12 выпадкаў, калі затрымлівалі людзей па чырвонай метцы на запыт лукашэнкаўскіх спецслужбаў, Еўрапол ці Інтэрпол. У некаторых выпадках людзей адпускалі праз некалькі гадзінаў, у некаторых праз некалькі месяцаў, але ніводнага не выдалі. Іншае пытанне, калі гэта, напрыклад, міжнародны вышук СНД і асоба затрыманая на тэрыторыі Арменіі, ці там Азербайджана, ці Кыргызстана. Там, ну, Азербайджан не ўваходзіць, але вот Арменія там ці краіны Цэнтральнай Азіі, там яны могуць быць выдадзеныя, асабліва ў выпадку, калі дастаткова хутка не будзе ўмяшальніцтва, напрыклад, нашых партнёраў з Заходняй Еўропы. Ці будзе наяўнасць беларускага пашпарту небяспекай? Я думаю, што будзе ўсё больш і больш. І зараз, у прынцыпе, усе, хто маюць беларускія пашпарты, яны падвяргаюцца ў вялікай ступені ці дыскрымінацыі, ці нейкім абмежаванням менавіта праз дзеянні Лукашэнкі. І мы зараз шукаем механізм нейкай верыфікацыі такіх людзей, зноў жа выдачу нейкіх картак. Мы называем гэта лічбавая Беларусь, лічбавая ідзі, каб тыя людзі, якія супраць рэжыму, тыя людзі, якія выехалі праз сваю палітычную дзейнасць унутры Беларусі, каб яны не падпадалі пад нейкія дыскрымінацыйныя законы і рэгуляванні, якія ўводзяць многія краіны. Ну, вось, акрамя дэмакратычных краінаў на еўрапейскім кантыненце ёсць яшчэ і недэмакратычныя, акрамя Беларусі. Напрыклад, тая Турцыя, якая мае вялікія праблемы з правамі чалавека. І, напрыклад, сёння была інфармацыя пра тое, што самалёт турэцкіх авіялініяў, які ліцеў з Вільні, ён праляцеў над тэрыторыяй Беларусі. Ну, а мы памятаем справу Рамана Пратасевіча, самалёт, з якім прымусова пасадзілі на тэрыторыі Беларусі. Гэта быў рэйс Афіны-Вільня. А вось што датычыцца Турцыі? Ці ёсць у вас інфармацыя, як можа сябе паводзіць кіраўніцтва гэтай дзяржавы і органы ўнутраных справаў адносна беларусаў, калі будзе запыт ад рэжыму Александра Лукашэнкі, рэжыму Рэджэпа Эрдагана, запыт на выдачу канкрэтнага беларускага грамадзяніна? Я думаю, што Турцыя не будзе выдаваць беларусаў і не будзе шкодзіць. Калі ў 20-м годзе пачалася наша рэвалюцыя, Турцыя заняла нейтральную пазіцыю, але неаднаразова Светлана Ціхановская сустракалася з турэцкімі дыпламатамі, яны прыходзілі на сустрэчы з Ціхановскай. Сёння Ціхановская выступала ў Страсбуры у Радзе Еўропы, і таксама быў прадстаўнік Турэччыны, і ён не заяўляў ні пратэсту, не казаў нічога негатыўнага ў бок пазіцыі і прапановы Светланы Ціхановскай. Я думаю, што Турэччына не будзе адгукацца, таму што, па-першае, для любой краіны, якая задавальняе запыты рэжымаў Лукашэнкі ці Пуціна, цяпер гэта вялікі ўдар па рэпутацыі, гэта своеасаблівае кляймо, гэта адказнасць, якую яны не хочуць браць. З іншага боку, тут няма і не можа быць ніякага інтарэсу гэтай трэцяй краіны ў такое ўпісвацца. Асабліва, калі вядома, што запыты палітычныя. А бальшыня запытаў, якія прыходзяць ад Лукашэнкі цяпер, гэта ўсё палітычна матываванае пераследаванне. Ну вось, калі казаць пра тэму пазбаўлення, пагрозы пазбаўлення беларускага грамадзянства, я нагадаю, што гэтая ініцыятыва таксама сыходзіла ад ГУБАЗіку, галоўнага ўправлення па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй. Вось гэта структура ў межах Міністэрства ўнутраных справаў, якая стала асноўнай рэпрэсіўнай структурай у рэжыме Лукашэнкі. І таксама былы кіраўнік ГУБАЗіку Мікалай Карпянкоў, ён таксама пагражаў, што вось беларускіх апазіцыянераў
будуць лавіць, забіваць ажно за мяжой, усіх дастануць і гэтак далей. А на вашу думку, ці ёсць нейкая такая небяспека аж настолькі радыкальных дзеянняў беларускіх спецслужбаў, бо ўсё ж такі Александр Лукашэнка здольны даць загад на фізічную ліквідацыю сваіх апанентаў? Лукашенко может и здольны давать такие загады, или есть такие махчимости у лукашенковских спецслужбов. Такие махчимости есть докладно у российцев, а не у лукашенковского режима. В принципе, были уже кейсы у Польши, или свечени, что спецслужбы Беларуси посылали своих агентов, как сочили за политичными оппонентами, сочили за Павлом Латушком, приходили погрозы, но далее за погрозы это, как правило, не заходило. Ці могуць яны ў кожнай краіне кожнага адсочваць, напэўна, не. Ці могуць яны рабіць нейкія правакацыі, верагодна, так. Ці могуць яны займацца фізычным там ліквідацыяй, хутчэй за ўсё, не, асабліва цяпер, калі ўсе краіны Еўразвязу, ўсе дэмакратычныя краіны вельмі пільна сочаць за кожным дзеяннем лукашэнкаўскага рэжыму. Ён, Лукашенко, все ягоныя памагатыя знаходзяцца пад лупай. Зараз усе візы, збольшага візы, якія выдаюцца беларусам, яны правяраюцца. Людзі, якія пераязджаюць у краіны таго самага Еўразвязу, яны правяраюцца, хаця б базава. Таму, верагоднасць заўжды ёсць, мажлівасць такая ёсць, хоць і не вельмі вялікая. Але я так разумею, што ў штабе Светланы Ціхановскай ўсё ж такі заходы безпеки на подвышенном уровне застаются? У нас заходы безпеки не поменялись от 2020 года. Мы наперш сочим за личбовой гигиеной, сочим за теми, кто трапляют в наше близкое коло контакту, просто трапить там в офис, отримать доступ до документов немагчыма, потому что каждый злитый там документ, каждый папера, кожная сустрэча, яна можа паставіць пад пагрозу свабоду абсалютна невінаватых людзей у Беларусі. Таму мы сочым у першую чаргу, каб не сябе абараніць, а каб абараніць тых, хто застаецца і працягвае працаваць унутры краіны. Дзякуй вялікі. Мы размаўлялі з Франакам Вячоркам, гэта старэйшы дарадца Светланы Ціхановскай. Дзякуй, Франак, будзем на сувязі.